Театр «Этюд» Театр представляет. «Этюд» представляет. Театр «Этюд» представляет. Театр «Этюд» представляет. У мяне бацькі звяры абуджаюць на зары. Кожны ранак чысціць зубы прынучаюць душагубы. На сняданак 5 хвілін і ляцім у школу. Блін! Адстаеш, хутчэй, рэжым. За аўтобусам бяжым. Бах! На 2 коленках вавы. Вось такі рэжым. Крывавы. Яшчэ горай пасля школы. Мама зноў вядзе наўколы. Не даюць дагледзець мульт. Выдзіраюць з пальцаў пульт. Ой, зялёнкай мажуць ранкі. Еш і спаць без калыханкі. Засынаю. А на кухні татка кулаком як бухне. Нешта пра рэжым суровы, ад якога ўсе дрыжым. Ведаеш, чыя б карова, хто асудзіць мой рэжым?